Вечар усім! Цёма, прывітанне! Глядзі, якая ў мяне прыгожая сумачка. Зусім не хочацца глядзець. Цёма, ты што? Ну глянь, які колер! Мне яе сяброўка падарыла. Чапіся, Янка. Цёма, а ў маёй новай сумачцы ёсць цукерачкі. Магу пачаставаць цябе. Будзеш? Да чапіся ты са сваімі цукеркамі і са сваёй сумкай. О, што з табой? Ты захварэў? Не захварэў, я проста сумую. Ну хіба нельга? Ну, можна, вядома, але ты раскажы, чаму сумуеш? Сёння ж такі прыгожы дзень. Вось таму і сумую. Не разумею, ці можна сумаваць ад прыгажосці? Яшчэ як можна? Ты бачыла, як незвычайна ў двары? На адным дрэўцы лісточкі жоўценькія, на другім і зялёныя, і жоўценькія. Маладзенькі клён паспеў свае лісці ў зялёна-жоўта-чырвоны колер пафарбаваць. І што тут незвычайнага? Восень жа прыйшла. А восень прыйшла, дрэвы пафарбаваліся ў яскравыя колеры, а Цёма як быў чорна-белым, такім і застаўся. Цёмачка, а ты хочаш ператварыцца ў дрэва? Ой, Калі ты станеш дрэвам, ты і зімой, і летам будзеш стаяць у двары на адным месцы. Ой, гэта не вельмі мне падабаецца, але мне так хочацца быць яскравым і каляровым. Цёма, калі ты не спыніш свой сум, я не буду табе дапамагаць. Ты і так круцішся тут, а дапамогі ніякай няма. Яшчэ сяброўкай назвалася. Ну, Цёма, ведаеш што? Што? Я зараз паклічу дзядулю Дабрадзея, і ён абавязкова падкажа, што з табой рабіць. Ой, даўно б так. Кліч хутчэй, наш дзядулечка ўсё-ўсё пра ўсё ведае. Я зараз яго прывяду. Чакай. Эхе-хе-хе-хе. Сюды, дзядулечка, ён тут. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Ого, вось каб і я быў кветачкай, а не яноцікам. Цёма, што ж ты такое кажаш? А? Ой. Дзядуля Дабрадзей, наш Цёма хоча быць разнакаляровым, як восеньскія дрэвы. Толькі самім дрэвам ён станавіцца не жадае, таму што дрэвы на адным месцы стаяць. А вось вельмі прыгожым і восеньскім ён бы жадаў быць. Ага, дрэвы гэта цудоўна. Яны нам паветра ачышчаюць. Ад спёкі у летні дзень закрываюць. Восенню каляровыя букеты з лісця дораць, але зімой яны, скінуўшы сваё лісце, стаяць сумныя. Як я зараз. Ой, Цёма, ты пра зімовыя дрэвы нават і не ўспомніў. А яны на самой справе такімі сумнымі становяцца і засынаюць. Так да самай вясны, калі птушкі вяртаюцца з выраю і пачынаюць свае гнёзды рамантаваць. Гэта ж закон прыроды. А Цёма чорна-белы і зімой, і летам. Ой, ну затое ты вельмі жвавы і дапытлівы увесь год. Дзядуля Дабрадзей, а можа, мы з вамі возьмем гуаш, ды проста Цёму расфарбуем? О, а чаму б і не? О, Цёма, а ты які ўзор хочаш? А, палосачкі ці яблычкі? Яблычкі, вядома, палосачкі у мяне ўжо ёсць. Толькі табе, Цёма, нельга будзе ў мокрае надвор'е з дому выходзіць, Гэта чаму? каб фарба не змылася. Ой, і ў вельмі сонечнае надвор'е таксама мы цябе на вуліцу не выпусцім. А гэта чаму? Каб твой малюнак не выцвіў на сонейку. Так, Не, мне такое не падыходзіць. Я дома не люблю сядзець. Прыдумвайце што-небудзь яшчэ, бо Цёма больш чорна-белым заставацца не жадае. Тады Фарбы пакуль схаваем, а пашукаем нешта іншае. Дзядулечка, толькі такое, каб не змывалася. Ой, ведаю, ведаю. Вось, калі ласка, прымер. А? О, ой, во, якая прыгажосць. І во, і шалік. О, Ой, цудоўна, Цёмачка, ты такім модным і каляровым стаў. А можна ў люстэрку паглядзецца? Ой, калі ласка, вось. Ой, ты з люстэркам і без яго выглядаеш, што трэба. Нават у нас з дзядулечкам настрой каляровы зрабіўся. А што? І праўда, у каляровай вопратцы я весялейшым выглядаю. А потым шалік можаш змяніць, і зусім іншы вобраз атрымаецца. Да таго ж і восень, і зімой ты будзеш каляровым і вушы не адмарозіш. Гэта вы здорово придумали. І так проста. А, вось такі, Цёмачка, мне болей падабаецца. А мне падабаецца, што ва ўсіх вакол такі вясёлкавы настрой. І каб яго замацаваць, давайце які-небудзь вясёлы мульцік паглядзім. Ага. А давайце з задавальненнем. Глядзім. Ну вось. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час збіраць цацкі і рыхтавацца да сну. Ой, мы хуценька гэта зробім. І будзем чакаць самых вясёлкавых сноў. Добрай ночы ўсім. Вочкі закрываюцца, сны, казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.